Зазыба Полина, учащаяся 9 Б класса государственного учреждения образования Средняя школа номер 2 города Дубровно имени Юрия Смирнова. Спаленая вёска. Змитро Костапенко. Над сажалкою тужаць ліпы, па ветры гойдаючы шаты. Ім сняцца шумныя сялібы, вясковы ранак і дзяўчаты. За бугаём каровы самі ідуць на пасціва з рыканнем. Дым пахне хлебам і блінамі, і добрым сном, і хатнім раннем. Ідуць у жоўты жнівень людзі з касамі, з песняю бяспечнай. Здавалася, што так і будзе. Здавалася, што так навечна. Што вечна будзе ранак, вечар і ноч салодкім адпачынкам, і голас песні чалавечай над плодным здобраным суглінкам. Яны прыйшлі, з якой планеты, з якога краю і сяла, знянацку рушылі ў багнеты, як путкі злодзей з-за вугла, як воўк згалелы да шкілета на цігавітага вала. Здаецца б, людзі, не, не людзі, звяры не бачылі такіх. У крыві па пояс, сэрца ў брудзе, жывая смерць дзяцей, старых. Зямля свае, падняўшы грудзі, нямцамі ахрысціла іх. І дымам, дымам сталі хаты, і пусткай сталі гарады, і бег народ з дамоў прагнаты, у лясы, у пушчы, хто куды, усе байцы, усе салдаты, сябры адзінай грамады. Па цёмнай пушчы вокліч рынуў: «Да зброі ўсе, да слаўных дзей, за волю, шчасце, за айчыну!» І людзі рушылі хутчэй у атрады паляваць звярыны, што з хаты выгнала людзей. О, любы край, твае законы з сівою мудрасцю вякоў. Іх зноў пацвердзілі законы і гнеўны роздум мужыкоў. Дзяцей, замучаных праклёнам, мсці, смерць за смерць і кроў за кроў. Дзе тая вёска, тая хата, дзе добры кут касцоў і жнёў, што жыў не бедна, не багата, а да багатага бліжэй? Дзе тыя мілыя нам душы, дзе імі выпешчаны сад, вясковы сад, дзе спелі грушы і сыпаў лісце лістапад? Няма той вёскі, той сялібы, і хаты ў пяць акон няма. Пажарышча вартуе ліпа, паабгарэлая сама. Пажарышча ў пустым завуллі, і толькі коміны пячэй на папялішчах, як бабулі, над трупамі сваіх дзяцей. Тут былі справы не людскія, тут за бацькоў, за партызан гарэлі дзеці і старыя, сядзібы вечныя сялян. Пажарышча ляжыць як дата, як сургучовая пячаць, на тым прыказе камендата спаліць, тубыльцаў расстраляць. Яшчэ чуваць той крык смяротны, яшчэ носіць вецер стон пакут, а цёмны лес гучыць гаротна: «Хай пухам вам зямля, мы тут, мы тут». І ў золкі ранак хмуры кусалі вусны ў кроў бацькі, калі на штурм ішлі камендатуры і рвалі фрыцаў на шматкі. О, любы край, твае законы з сівою мудрасцю вякоў, яны ў кожным з нас даскону. Мсці, смерць за смерць і кроў за кроў. На цёмным пруду тужаць ліпы, тугою вешчую крылаты, па цёмных нівах, па сялібах, па дыме над сялянскай хатай, па ручаі, па буйным жыце, па песні ў вераснёвы вечар, па непасрэдственным дабрабыце, па ціхім шчасці чалавечым. Чакайце, ліпы, шчасце будзе, ледзь сціхне бою адгалосак, і зноў збудуюць вёску людзі, і сотні новых, лепшых вёсак, і будзе чутны спеў знаёмы, запеў дзяўчат і лісцяў шорах, і будзе гніць у чарназёме пракляты і забіты вораг, і будзе лес гучыць гаротна, таксама, як шумеў спрадвеку, і будзе вечным, неўміручым, нязломным шчасце чалавека.